Другая кніга цароў, раздзел 21. Панаваў жа голад на зямлі ў дні Давіда 3 гады, год за годам. І раіўся Давід з Господам, і Господ сказаў: «Над Саулам і над яго домам кроў, бо ён забіў габаонцаў». Дык сабраўшы габаонцаў, сказаў ім цар: «Габаонцы не былі з сыноў Ізраіля, але з астаткаў амарэяў, а сыны Ізраіля прысягнулі ім, але Саул пажадаў знішчыць іх з рэўнасці сваёй дзеля сыноў Ізраіля і Юды. Сказаў Давід габаонцам: «Што я павінен вам зрабіць, і чым вас уласкавіць, каб вы дапраславілі спадчыну Господа?» І габаонцы сказалі яму: «Не трэба нам ні срэбра, ні золата ад Саула, бо ад дома яго, і не трэба нам, каб быў забіты чалавек з Ізраіля». Сказаў ім цар: «Што вы толькі скажаце, я зраблю вам». Сказалі яны цару: «Сыноў таго чалавека, які нас знішчыў і меў намер загубіць нас так, каб не засталося нікога з нас ва ўсіх межах Ізраіля, хай будуць дадзены нам 7 чалавек, і мы іх павесім на шыбеніцах перад Господам у Габаоне, на гары Господа». І цар сказаў: «Я дам». Але пашкадаваў цар Мерыбаала, сына Йонатана, сына Саула, дзеля прысягі Господу, што была між Давідам і сынам Саула Йонатанам. Дык узяў цар 2 сыноў Рэспы, дачкі Аі, якіх бацькам быў Саул, Армона і Мерыбаала, і 5 сыноў Мераб, дачкі Саула, якіх бацькам быў Гадрыэль, сына Барзылая з Малаці. І аддаў іх Давід у рукі габаонцаў, якія павесілі іх на гары перад Господам. І загінулі гэтыя 7 разам, забітыя ў першыя дні жніва, на пачатку жніва ячменю. А Рэспа, дачка Аі, узяўшы зрэбніцу, разаслала яе на камяні і сядзела там ад пачатку жніва, аж пакуль не пайшоў на яе дождж з неба, і не дазваляла нападаць на іх птушкам паднебным удзень і звярам палявым ноччу. І было паведамлена Давіду аб тым, што рабіла Рэспа, дачка Аі, наложніца Саула. І выправіўся Давід і забраў ад жыхароў Явіса ў Галаадзе косці Саула і косці Йонатана, сына яго, якія здабылі іх патаемна з плошчы Бэт-Сане, дзе іх павесілі філістынцы, калі забілі Саула ў Гельбоя. І перанёс ён адтуль косці Саула і косці Йонатана, сына яго. І сабраўшы косці павешаных, яны пахавалі іх і косці Саула і Йонатана, сына яго, у зямлі Бэт-Яміна, у Сэлі, у магіле Кіса, бацькі яго. І зрабілі ўсё, што загадаў цар. І быў праслаўлены Бог на той зямлі па гэтым. І зноў пачалася вайна філістынцаў супраць ізраільцаў. І пайшлі Давід і паслугачы яго з ім, і ваявалі з філістынцамі, і Давід адчуў сябе змучаным. І Езбі-Беноб, які быў з нашчадкаў Рэфы, жалеза дзіды яго, важыла 300 сікляў, і падпяразаны ён быў новым мечам, хацеў забіць Давіда. Але Абісай, сын Саруі, прыйшоў яму на дапамогу, і ударыў філістынца, і забіў яго. Тады людзі Давіда пакляліся, кажучы: «Ужо больш не пойдзеш з намі ваяваць, каб не патушыць светач Ізраіля». І зноў пачалася вайна ў Гобе супраць філістынцаў. Тады Сабахай з Гусы забіў Сапу з роду Рэфы. І яшчэ была вайна супраць філістынцаў у Гобе, у якой Эльханан, сын Яіра з Бэтлехэма, забіў брата Галіята з Гета, у якога цаўё дзіды было быццам навой ткацкі. І была яшчэ вайна ў Гэце, у якой велізарны чалавек, які меў па 6 пальцаў на кожнай руцэ і на кожнай назе, гэта значыць 24 пальцы, ён таксама быў з роду Рэфы, зневажаў Ізраіль, а забіў яго Йонатан, сын Самы, брата Давіда. Гэтыя 4 чалавекі былі з роду Рэфы з Гэта, і яны загінулі ад рукі Давіда і паслугачоў яго.